У адзінстве наша сіла. Выставу па такой назвай адкрылі сёння ў абласной бібліятэцы імя Леніна. Кнігі беларускага і расійскага выдавецтва, артыкулы ў газетах і часопісах распавядаюць аб палітычных, гандлёва-эканамічных і культурных адносінах паміж дзвюма краінамі. Выстава мае падраздзелы, якія паасобку раскрываюць вызначаныя тэмы. Стваральнікі экспазіцыі знайшлі ў прадстаўленых матэрыялах немало цікавага і для сябе асабіста. Так как мы работаем очень плотно по направлению научному, то вот как раз в последних номерах российских и белорусских журналов описывается очень четко и разностороннее сотрудничество именно в научной сфере. Сотрудничество между университетами, научными центрами, нашими академиями наук и учеными.